Праз 3 гады колькасць зваротаў грамадзян на прамыя лініі прадстаўнікоў улады павінна значна знізіцца. Такую думку выказаў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, прааналізаваўшы статыстыку. У суботу губернатар правёў тэлефонную лінію з жыхарамі вобласці, выслухаў некалькі дзесяткаў званкоў, разбіраўся ў праблемах, даваў даручэнні. Наш корэспандэнт Вольга Шмаргун прысутнічала пры гэтым і раскажа падрабязней. Вынікам папярэдняй прамой лініі старшыні аблвыканкама сталі 18 даручэнняў, з якіх на сённяшні дзень на кантролі застаюцца толькі 2. У цэлым колькасць зваротаў да прадстаўнікоў абласной улады апошнім часам знізілася на трэць. Ва ўсіх нават самых праблемных сферах – жыллёва-камунальнай гаспадарцы, занятасці, будаўніцтве. На гэты раз першай да губернатара звярнулася 93-гадовая жыхарка Віцебска Вольга Паўлаўна Адзінцова. Душа пенсіянеркі баліць за ўнутраны двор дома на вуліцы Гагарына. Кветнікі, маладыя дрэўцы і нават лаўкі не вытрымліваюць актыўнасці кампаній мясцовых падлеткаў. А людзям сталага ўзросту няма спакою. Жанчына просіць арганізаваць у суседніх дварах спартыўную пляцоўку. Рядом 4 пустых двора. Организуйте для подростков какую-то игровую площадку из 4 дворов, чтобы дали пенсионерам отдохнуть. Губернатар успамінае пра варкаут, спартыўны рух, які апошнім часам збірае ўсё больш прыхільнікаў. Трэнажоры зараз устанаўліваюць па ўсім Віцебску. Дворык на Гагарына можа трапіць у гэты спіс. Давайте соберемся, рабочее совещание проведем, определить предприятия, которые будут заниматься, выбрать ассортимент оборудования, определить площадки. Чарговы званок і дарожная тэма. 3-кіламетровы ўчастак дарогі Орша-на-Рэйкава не першы год патрабуе рамонту. Спецыялісты ківаюць на недахоп сродкаў, а мясцовыя жыхары з жахам чакаюць, калі па іх ямах і калдобінах перастане хадзіць аўтобус. Мікалай Шарснёў у цэлым незадаволены станам дарог і работай дарожнай гаспадаркі, асабліва калі гаворка ідзе пра Аршанскі раён, які зараз у цэнтры ўвагі. Это не только касается деревни Нарейкова. Наверное, эта тема будет решаться в целом, исходя из поручения главы страны по развитию Аршанского района. В том числе, я думаю, мы попытаемся решить проблему дорог. Потому что выстраивать экономику при бездорожье, наверное, это будет неправильно. Чарговая прамая лінія губернатара не абышлася без топавай тэмы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Жыхары гэтай 5-павярхоўкі на Маскоўскім праспекце ў Віцебску не першы год чакаюць капітальнага рамонту. Дому 51 год. Зразумела, што за гэты час ён значна знасіўся. І вокны, і дах, і фасад просяць абнаўлення. Объем работ нам бы выборочно ставили. Это не то, что капремонт, замена коммуникаций, труб и всего прочего. Окон, это уже про это молчим. Единственное, что было, утепление фасадов полностью дома. И это, как говорили, предыдущий дом за нами, лестничные пролеты окон не входили, а нам его включили. Вот единственное, что включили проект. О трубах, коммуникациях это речи не идет. Вось толькі рамантаваць пачалі адны кантавыя сцены. Большага не дазваляе новая пастанова Савета міністраў. Цеплавая мадэрнізацыя фасадаў цяпер і ўвогуле не ўваходзіць у пералік работ капітальнага рамонту. Получили массу жалоб. У нас сегодня десятки домов были запланированы даже на 16-й год. И нам казначейство не стало пропускать деньги. Не стали просто вот постановление и ничего не можем пробить. Губернатар адзначае абсурднасць сітуацыі і прапануе выйсці з ініцыятывай на прэм'ер-міністра Беларусі, каб вярнуцца да поўнай тэрмарэновацыі фасадаў старых дамоў. Хутка пытанне не вырашыцца, аднак цяпер у жыхароў дома на Маскоўскім праспекце ёсць надзея. Усяго на прамую тэлефонную лінію да старшыні аблвыканкама паступіла 19 званкоў з Віцебска, Віцебскага раёна, Оршы, Полацка, Дубровінскага раёна. У кожную сітуацыю Мікалай Шарснёў унікаў дэталёва, падключаў да размовы кіраўнікоў на месцах. Пытанні ўзятыя на кантроль. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск.